Пачнем выпуск з навіны, якая стала цэнтральнай ва ўсіх незалежных СМІ краіны на мінулым тыдні. ЗША знялі абмежаванні з галоўнай авіякампаніі краіны Белавіі. За гэта беларускі бок вызваліў 52 палітвязні. Траціна з іх грамадзяне замежных краінаў. Сярод вызваленых апынуўся і Дмітрый Козлоў, больш вядомы як Шэры кот. Дмітрый пачаў блогерскую дзейнасць прыблізна ў 2016 годзе, але ягоны грамадска-палітычны фармат ролікаў спадабаўся публіцы, і на YouTube-канале Серый кот колькасць падпісантаў хутка вырасла да некалькіх дзесяткаў тысяч карыстальнікаў. Арыштавалі Дмітра 10 чэрвеня 2020 году. Абвінавачанне было відавочна сфабрыкаваным. Падрыхтоўка масавых беспарадкаў, прычым у гародні. На судзе блогер тлумачыў, што ніколі ў гародні не быў, а тое, што судовыя ўлады назвалі масавымі беспарадкамі, было цалкам легальным зборам подпісаў за кандыдата ў прэзідэнты Сергея Ціханаўскага. Незважаючы на недарэчнасці абвінавачання, Дмітра Козлова асудзілі на 6,5 гадоў. Выйшаў бараньскі блогер крыху раней за тэрмін, пры ўліку, што год таму яму дадалі год да ўжо прысуджанага. Але Шэры кот успрыняў сваё вызваленне не як вызваленне, а як прымусовую дэпартацыю, ці будзе больш дакладным сказаць, экспатрыяцыю. Яго разам з іншымі вызваленымі палітвязнямі адправілі за мяжу без магчымасці вярнуцца на радзіму, што супярэчыць Канстытуцыі. Как нелегального мигранта просто выкинули из своей страны гражданина Беларуси. Это вот сейчас происходит. Зараз Шэры кот праходзіць медычную рэабілітацыю ў Літуве. Варта адзначыць, ён моцна схуднеў у вязніцы і атрымаў праблемы са здароўем. Тым не менш, Дміцер Козлоў вырашыў працягнуць сваю дзейнасць і ўжо завёў на Ютубе новы канал, які пачне напаўняць пасля рэабілітацыі.